З Євангелія паводле святого Марка. І праспіваўшы гімн, яны выйшлі на Аліўную гару, і сказаў ім Езус: «Усе вы зневерыцеся, бо напісана, удару пастыра рассеюцца авечкі. Але пасля воскресення майго я апярэджу вас у Галілеі». Пётр сказаў яму: «Калі ўсе зневеряцца, але толькі не я». Адказаў яму Езус: «Сапраўды кажу табе, што ты сёння у гэтую ноч, перш чым двойчы заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне». Але ён яшчэ настойлівей казаў: «Калі б трэба было памерці разам з табою, не адракуся ад цябе». Тое самае казалі ўсе. Калі яны прыйшлі ў месца, якое называецца Гецсіманія, Езус сказаў вучням сваім: «Сядзьце тут, пакуль я памалюся». Ён узяў з сабой Пятра, Якуба і Яна, і ахапіў яго страх і трывога, і сказаў ім: «Засмучана душа моя аж да смерці, застаньцеся тут і чувайце». Падышоўшы крыху ўперад, упаў на зямлю і маліўся, каб, калі магчыма, абмінула яго гэтая гадзіна. І казаў: «Абба, Ойча, ты ўсё можаш, адхілі ад мяне гэты келіх. Але не чаго я хачу, а чаго ты». Калі вярнуўся і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: «Сымоне, спіш? Ты не мог чуваць адной гадзіны? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе. Сапраўды дух ахвочы, але цела слабое». І зноў адышоўшы, маліўся тымі ж словамі. Вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы ў іх былі стомленыя, а яны не ведалі, што яму адказаць. І прыйшоў ён трэці раз і сказаў ім: «Усё яшчэ спіце, адпачываеце. Досыць, настала гадзіна. Вось, выдаецца сын чалавечы ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік».
Преосновленный, святейший